Працяг скандальнай гісторыі расійскага блогера, якога за анекдот у мінскім метро затрымала беларуская міліцыя і прымусіла выбачацца на відэа. У жніўні 21гадовы Глеб Дзямідаў прыехаў у Мінск і ў метро гучна расказаў на камеру нецэнзурны жарт. Відэа заўважылі сілавікі і схапілі юнака проста ў аэрапорце, калі ён ужо збіраўся вяртацца ў Маскву. У выніку блогера прымусілі прасіць прабачэння на відэа, а пасля яго абвінавацілі ў дробным хуліганстве. Хуценька асудзілі на 13 сутак і адправілі на Акрэсціна. Прычым малады масквіч перажыў усе здзекі, якія звычайна дастаюцца беларускім палітычным вязням. Па камеры скакалі клапы, а наглядчыкі не давалі матрас і залівалі падлогу камеры хлоркай. Акрамя таго, па словах Дзямідава, адзін з наглядчыкаў заўважыў ружовыя шорты хлопца і пачаў абразліва выказвацца пра яго арыентацыю. А па выхадзе блогера чакаў яшчэ адзін пратакол і яшчэ 3 сутак у камеры на Акрэсціна. Пасля ўсяго гэтага хлопца аштрафавалі на 30 базавых і дэпартавалі на радзіму.